Вітаю сябры на топ-пляцоўцы медыапрасторы. Я журналістка Ларыса Шыракова. Сёння ў мяне ў гасцях Ігор Случак і Аліна Нагорная. Абаронцы беларускай мовы, людзі, якія спрыяюць прасоўванню беларускай мовы ў грамадскі ўжытак. Ігор, даўно гэтым займаешся, Аліна не так даўно далучылася да цябе, так? То есть ты можаш уже нейкія працэсы ацэньваць у дынаміцы. Калі мы параўноўваем стан беларускай мовы, што ты можаш сказаць? Палепшылася сітуацыя, пагоршылася сітуацыя, засталася тая самая? Ну, я б сказаў, што агулам, можа быць, зменшылася колькасць агрэсіі да беларускай мовы. Чыноўнікі сталі адказваць на пісьмовыя звароты, на мову звароту, але для гэтага спатрэбіўся змена закона, якога мы з Алінай якраз такі змянілі. А збольшага сітуацыя з беларускай мовай у Беларусі не паляпшаецца, пагаршаецца толькі, ніякой ні мяккай, ні жорсткай беларусізацыі няма. Можна сказаць, в краіне працягваецца русіфікацыя, толькі яна раней была жорсткая, зараз она стала мяккая. Але вось можна казаць, што дзяржаўная палітыка ўсё ж такі скіравана на тое, каб беларуская мова не была ў агульным ужытку публічным. Чаму такое зацятае супраціўленне з боку, каго? Улады, так? Лукашэнкі асабіста. Чаму все-таки не адбываецца гэта беларусізацыя? Ні мяккая, ні жорсткая? Ну, што ж можна сказаць, што ўсё ж такі з большасці чыноўнікі яны працуюць па старых лекалах і як бы не хочуць нічога мяняць, і не бачаць такога вялікага попыта такога у самих беларускамоўных. Беларускамоўныя могуць сядзець у сябе ў Фейсбуку альбо там кантакціку, альбо на кухні і размаўляць пра тое, што беларускай мовы не хапае, але да большага няма ніякіх іншых вось такіх крокаў. Там ніхто не падае ў суды, ніхто не піша скаргі, заўвагі, прапановы, каб беларуская мова з'явілася, ніхто актыўна не абараняе свае моўныя правы. Тут таксама трэба ўсё ж такі больш актыўнічаць. Ну, наконт прэзідэнта, прэзідэнт таксама не ўсё можа ў краіне рабіць, і ён вось выконвае хуткасны рэжым, змяніў адзін знак, але ніхто не мяняе, не перашкаджае людзям таксама тое ж самае рабіць, але ў адваротны бок, каб знакі вулічныя з рускай мовы пераходзілі на беларускую, і вось мы займаемся якраз і кампаніяй выконвае хуткасны рэжым. Аліна, што гэта за кампанія, можаш распавесці? Пасля таго, як знак выконвае хуткасны рэжым змянілі на рускамоўны адпаведнік, гэта так беларускамоўнае грамадства гэтым абурылася, і мы вырашылі гэтым скарыстацца і прыцягнуць увагу да таго, што увогуле ў Беларусі не так шмат беларускамоўных знакаў, шыльдаў, указальнікаў, электронных табло. І мы вось проста скарысталіся момантам, распрацавалі узоры зваротаў на самыя папулярныя выпадкі на гэты конт. Напрыклад, калі там усе указальнікі на адной вуліцы па-руску, што можна прадубляваць на беларускую мову. Ці, напрыклад, вы бачыце пашкоджаны указальнік, ніхто вам не замінае напісаць зварот, што гэты пашкоджаны указальнік можна змяніць на новы беларускамоўны, таму што ён ужо не выконвае свае функцыі. Яго ў любым выпадку трэба мяняць. І розныя такія выпадкі, такія самыя, якія папулярна, больш за ўсё сустракаюцца ў грамадстве. І вось мы прыдумалі такую кампанію, мы размясцілі ўсе гэтыя прыклады зваротаў на сайце свае, і кожны чалавек можа напісаць зварот, запосціць пра гэта ў сваіх соцсетках з хэштэгам «Выконвае хуткасны рэжым», і пасля 22 верасня мы разыграем сярод тых, хто запосціў, класную кніжку Владзіміра Арлова «Краіна Беларусь». Вось, нават бонус ёсць за тое, што змагаецеся за моўныя правы. А наколькі гэта дзейнасны сродак накіроўваць звароты, тым ліку па тому узору, які вы прапаноўваеце? Наколькі гэта эфектыўны сродак прасоўвання беларускай мовы? Звароты гэта вельмі эфектыўны сродак прасоўвання беларускай мовы. Аб гэтым сведчыць дзейнасць Ігара. Ён вельмі шмат беларусізаваў там і бізнесаў, і футболаў, і гэта ўсё было зроблена зваротамі. Таму што зварот гэта адзіны афіцыйны спосаб камунікацыі грамадзяніна з уладай, з тымі, хто прымае рашэнні. І калі вы прыходзіце там да дэпутата парламента і, умоўна кажучы, дамаўляецеся, што будзе такія змены, то пасля вы можаце не пабачыць гэтых зменаў, таму што гэта быў афіцыйны спосаб камунікацыі, але не самы эфектыўны. Таму звароты, яны працуюць, і вось у Ігора ўжо колькі ў цябе атрымалася змяніць шыльдаў? Можа быць 4 ці 5. Асабіста я... Месяц, так? Да, і адна ў Гомелі таксама. Вось на вуліцы Леніна была знак рускамоўная міліцыя, і зараз вось міліцыя ўжо стала беларускамоўная, хоць на шыльдзе. Все насамрэч вельмі проста, так? Все проста.
Ёсць як бы ўсе сродкі для гэтага вырашэння. Людзі толькі засталося таксама актыўнічаць. Ну, мы зараз до людей вернемся. Я разумею, что ты топишь за то, что мы все белорусскомовные ни хрена не робим, поэтому у нас все по-русски. Добре, а что на законодавчому уровне, что нам белорусскомовным, яка у нас зброя? Што абараняе нашу мову і дае нам магчымасці прасоўваць яе на заканадаўчым узроўні? То есть, які закон альбо якая нарматыўная база? Ну, агульна гэта ўсё ж такі наша Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь, паводле якой у нас две дзяржаўныя мовы. Уже з гэтага трэба пачынаць. Ну, па-другое, камунікацыя з чыноўнікамі пісьмовая асабліва. Варта памятаць, што чыноўнікі ўжо павінны вам адказваць на мове звароту, і гэта ўжо як бы хоць нешта, але ўсё ж такі тое, што рэгулюе моўнае пытанне. Таксама з чыноўнікамі варта ўсё ж такі размаўляць па-беларуску і прапаноўваць ім камунікаваць па-беларуску, бо галоўнае ёсць 3 рысы чыноўнікаў, якія як бы робяць яго чыноўнікамі, гэта быць грамадзянінам Рэспублікі Беларусь, мець 18 гадоў і валодаць 2 дзяржаўнымі мовамі. То бок нават вышэйшая адукацыя не патрэбна, што і паказвае практыка, што іх няма, гледзячы па іх адказам шматлікім. Але вось, калі чыноўнікі можа падтрымліваць гутарку на беларускай мове, гэта ўжо падстава паглядзець, што ці адпавядае ён сваёй пасадзе. Прыгледзецца да яго. Так, і можна просто... У нас есть нават такая сторонка у дапаможніку абароне мовы, мы писали, она называется «Як матываваць чыноўніка размаўляць з вами по-беларуску». Законодаўство не рэгулюе гэты працэс вуснай камунікацыі, он рэгулюе только працэс пісьмовай камунікацыі, што вам адказваюць на мову звароту, але вам ніхто не замінае, калі чыноўнік не хоча пераходзіць на беларускую мову, вы памятаеце, што ён по законодаўству павінен быў ведаць 2 дзяржаўныя мовы, калі заступаў на сваю пасаду, і так хутка забыць, напэўна, ён не мог. Вы можете просто попросить у чыноўніка кнігу заўваг і прапановаў і напісаць там такі запіс, што прашу праверыць вось гэтага чалавека на адпаведнасць займаемай пасадзе. То есть мы паразмаўлялі з чыноўнікам, ён па-руску, мы мусім яго прапанаваць па-беларуску ці просто як? Адразу, канешне, трэба прапанаваць яму, што вось у нас 2 дзяржаўныя мовы, так. А мы ці не маглі, ён кажа, нет, не магу, я не валодаю. І звычайна на словах, што дайце мне кнігу заўваг і прапановаў, яны адразу пераходзяць на беларускую мову, тому паляпшаецца ўзровень валодання мовай. А калі ты пачынаеш пісаць у ёй, то ўжо па змаўчанні. Таксама у нас нават у дапаможніку яшчэ абароне мовы там былі другая частка кнігі, гэта былі якраз такі спасылкі на заканадаўства, яны ёсць. Пытанне ў тым, што яны не заўжды працуюць, але на іх варта спасылацца, каб нагадваць тым, хто прымае рашэнне, што гэтыя спасылкі ёсць. Яны павінны падпарадкоўвацца гэтаму заканадаўству. І часам гэта спрацоўвае. Вось. Ігор, а які вы закон змянілі? Вы сказалі, што вы спрычыніліся да змены закону, што гэта было? Ну, гэта быў закон аб зваротах грамадзян до юрыдычных асоб, што до 2010 года чыноўнік мог адказваць, што вось, ну, на 2 дзяржаўныя мовы, таму я вам адказваю, вам пішу на той з, ну, вось, і мне бывало такія выпадкі, што чыноўнікі мне, рэктары аднаго з універсітэтаў мінскіх напісаў, што учыце рускі язык, павышайце свой кругазор. Это было давно, так? І пасля ўжо гэтага вось доўгая перапіска была. Ты ўжо не вытрымаў. Да, і змянілі гэта. Трэба кардынальна мяняць эту сітуацыю. Да, так, але іншыя таксама законы ёсць, якія трэба карыстацца. Гэта артыкул 9.2 парушэнне заканадаўства аб мовах. Не размаўляе чыноўнік з вами на мове беларускай, кажа, што размаўляць са мной на чалавеческім языке, то ўжо гэта падстава яго прыцягваць да адміністрацыйнай адказнасці. За абразу? За парушэнне моўнага заканадаўства, стварэнне перашкод у карыстанні. Стварэнне перашкод. А калі людзі кажуць, ну не людзі, вось это службоўцы кажуць, чалавечая мова, на нармальнай мове. Да, то гэта ўжо таксама, гэта ўжо можна лічыць, што парушэнне заканадаўства аб мовах гэта ганьбаванне і стварэнне перашкод. Калі кажуць, напрыклад, што это наогул мёртвая нейкая мова. Ну, я памятаю твой кейс з Варушчанкай, да? Якому ягонае выказванне пра мёртвую мову абышлося ў колькі? Там некалькі базовых, так? Слухайте, ну давайте вернемся до этих радисок беларускамоўных, якія нічога не робяць, так? То есть, наогул, колькі нас? У тебя ёсць такое некае ўяўленне, колькі вось гэтых самых беларускамоўных, якія нічого не робяць?
Ну, я хочу сказати, що вони не тільки радійські, але все ж таки вони молодці, бо якби ось хтось каже, що у нас зараз в Україні м'яка білорусизація, що у нас більше білоруської мови з'явилося, а більше білоруської мови з'явилося якраз тоді простое, що більше людей стало користатися білоруською мовою, більше білоруськомовних бізнесів стало відчинятися, більше ось ніяких білоруськомовних ініціатив, тобто це робиться якраз таки не за кошт держави, а за кошт ось силами простих людей, ініціативних людей. Тому не тільки білоруси ось пасивні і помірковні, їх становиться більше білоруськомовних. Ігор, ну як ти лічиш, от кольки нас? Ну, я так само білоруськомовна, ось, ну прикладно. Ну, прикладно, і тут просто ще тут тяжко казати про те, колькі нас насамрэч, бо у нас є пасіўна беларускамоўныя, які можуть у житті не користаються білоруською мовою, бо мова – це просто сродок комунікації, і вони її просто не користаються. Ну, ось білоруською, бо так тяжей у сьогоднішніх варунках, які створила держава. Але якби створимо сапраўдныя умови для білоруської мови, які ми створюємо, то вони повзрастали б як ті кактусы посеред пустыні, альбо як гэтыя подсолнухи, сланечники на полях. Я думаю, их больше, чем нам подається. Тому я не можу сказати, ось, каб не помилитися, про некую проникає слово. Ну, просто є ще там вся эта тросянка, ну, в сенсі носьбіти тросянки. Ну, це увогуле вельми великий пласт, да, це не вивчений ще до кінця. Так. У нас мало хто наогул, у нас ніхто не розмовляє по-русски, я не веду. Я жив в Естонії, там я чую русскую мову, тут я не чую. Это такое, это тросянка різних сортів. І регіональних відтінень, від президента до мене, коли я по-русски розмовляю, буває так. Слухай, ну а все ж таки, з чим ти це зв'язуєш з такою ось пасивністю білоруськомовних? Це питання я можу і собі накерувати. Тому що я так само не накерую ніяких зворотів. Може бути сонця мало, може бути бульби шмат їдять, не ведаю. Але може бути просто треба, ну просто люди призвичайлися, що не треба обороняти свої прави. Не ведаю, можна тільки поскардитися, ось поплакати, якби виконати свій громадський долг. Але якби ось все ж таки треба трохи більш активні бути, просто написати той же самий зворот, це не вимагає ніяких висілків, і за тобою ніхто не прийде, руки не зв'яже, на елку не повісить. Просто за те, що ти зворот написав. Але ось знак повісить, а на тебе ні. Тому просто не ведаю, люди ось привикли так випускати пар туди, там б'ють дітей, б'ють котиків, собак, а лепш пішли там іще написали зворот. Коротше, скажи, Кашки, яку роль відіграють, ось, наприклад, білоруськомовні шильди, ось надписи там на продуктах, так, це реально може посприяти просовуванню мови у свідомість у громадстві? Як ви оцінюєте, наскільки це важливо, щоб це було на вулиці? Конечно, тому що білоруськомовні шильди, білоруськомовні надписи, білоруськомовна реклама, це по сутності, ну, це більше за 50% ввогуле осередку, який існує. І коли б це все було на білоруській мові, то білоруська мова стала б одночасово просто у один момент у некалькі разів більше, ніж зараз є. І люди, які білоруськомовні, я веду вельми шмат людей, які соромляться розмовляти по-білоруську, тому що не створені умови, тому що це незручно, ніхто не зрозуміє, і так далі. Ось у Мінську більш, крышечку більш люди свободно себе відчувають білоруськомовні, більш звикли розмовляти, там більше бізнесу, де їх можуть обслужити по-білоруську, наприклад. А у регіонах не так, напевно. Ось. І я думаю, що гэта беларускамоўныя бы адразу бы заразмаўлялі, ім бы стала гэта рабіць больш, яны адчувалі себе больш упэўнена. Ось, у такім асяродку, дзе ёсць беларускамоўныя этыкеткі, беларускамоўныя шыльды, беларускамоўная реклама. І гэта было б класна, гэта вельмі паспрыяла ўвогуле такому жывому развіццю беларускай мовы як сродку камунікацыі. Сёння вы будзеце такой міні-трэнінг праводзіце ў Гомелі і вучыць пісаць звароты. Ёсць нейкая спецыфіка, то бок чаму гэтаму трэба вучыць? Самае галоўнае, каб чалавек зразумеў, што звароты трэба пісаць. То есть вы будете мотивовать людей? Так, гэта самае галоўнае, і яшчэ каб чалавек зразумеў, што каб напісаць зварот, не трэба быць юрыстам, трэба ведаць там некалькі простых правілаў. І мы раскажам гэты некалькі простых правілаў і прывядзем прыклады зваротаў для беларусізацыі Беларусі. Ось, акрамя гэтай кампаніі «Выконвае хуткасны рэжым», у нас яшчэ ёсць некалькі кампаній, і, напрыклад, вось сёння стварылася на сайце свае староначка, якая называецца «Свае бай-умовы», і калі туды зайсці, там будзе некалькі спасылачак, якраз такі шаблонаў звароту. Там трэба толькі дадаць, куды даслаць, ад каго, і ўсё, і адправіць.
там ёсць, напрыклад, пра сайт, да? Вось калі вы сайтам нейкім карыстаецеся, ён не прапускае літару У ці літару І беларускую. Ці, напрыклад, там на сайце няма беларускамоўнай версіі, там ёсць узоры на гэтыя выпадкі зваротаў, ёсць узоры на выпадкі, калі нехта вам стварае перашкоду ў карыстанні мовы, ці вы бачыце там у інтэрнэце абразу беларускай мовы. Ось іх любімыя выпадкі. Там ёсць розныя выпадкі, мы яшчэ будзем дадаваць такія самыя запатрабаваныя, па якія да нас звяртаюцца, каб, ну, і мы ўжо там не адказваем доўгімі паведамленнямі, проста кідаем спасылачку, і нам зручна, і людзям зручна, і мы спадзяемся, што людзі будуць гэтым карыстацца. Ты яшчэ памянуў, што агрэсіі ў грамадстве стала менш в дачыненні да беларускай мовы. З чым ты это связываешь? Ну, может быть, уже вся вышла. Альбо просто бачиш, что уже, коли ты агрессивно до белорусской мовы ставишь, то может якби така і ответочка прилететь, ну, і все, і люди як так уже стримають, якби, усі це питання. Тобто вже нема таких виказувань, мертве, там, небожчик, треба закопати, смердіть? Меньше стало, и то они стали писать уже просто такими фейковыми аккаунтами, там, Иван Петр Петрович, Кот Котеевич, там, Єнот Єнотович, такі ось уже. Але фейку так само знаходять. Да, знаходять. Ось фейки, пам'ятаєте. Були випадки, коли знаходили фейків і притягували до адміністративної відказності. Ну, може бути, люди розумніють уже з часом, все ж таки, не ведаю, ну. Може бути, гэта все такі странні люди, вони доходять з часом, там, не ведаю, у інший світ, або у інший там культурний світ, я не ведаю, і поляпшаються, і тому, може бути. І, може бути, люди просто розуміють, що справді, ось мова, ось білоруська, вона робить нас адметними, бо ми всі сусіди, там, українці, литовці, білоруси, русские, все подобные на твар, однольковые, а что нас відрознює? Тільки наша мова. Коли нема мови, все, нема нації. І ніякого відрознення. Тобто так категорично, так? Коли чоловік розмовляє по-русски, значить він не білорус? Ні, він білорус, просто ми тоді можемо просто як країна зникнути ось в цьому питанні, що зараз таке у світі твориться. Там одно, там другое, кругом розвал некий відбувається, країни зникають, розвалюються, і тільки мова, ось національна культура можуть некий бути справдним подмурком і основою нашої державної ідеології, яку ми все шукаємо вже десятигоддями, 30-годдями, з правлінням нашого президента, він все шукає цю основу національної ідеології, то у сільському господарстві, то, не ведаю, у кавунах і динях, ці у Жерар Депардьє, але може треба знайти це, да, це можна знайти у білоруській мові, бо гуляти з нашими цудовними усходніми братами і думати, що вони будуть гуляти з тобою на ровних, це, ну, якби, це смішно. Там були нашмат... Мы повинны, конечно, упираться тут с мовой, да, потому что, конечно. особливо у стосунках с Россией, правда? Конечно. На ўзроўні заканадаўства чаго нам яшчэ бракуе? Ці у нас уже выдатнае заканадаўства стосоўна мовы, ці, магчыма, за нешта яшчэ варта пазмагацца? Варта пазмагацца, у першую чаргу, напэўна, закон аб мовах. Што там? Каб паправілі фармуліроўку, бо атрымліваецца, што руская мова ў нас ва ўсім заканадаўстве, і гэта тычыцца і рэкламы, і тыкетак, і закон на мовах, ён рэгулюе ўсё астатняе заканадаўства, моўнае пытанне. Атрымліваецца, што руская мова ў Беларусі паўсюль абавязковая, а беларуская можа выкарыстоўваць, а можна не выкарыстоўваць. І вось такая сітуацыя. І калі ў нас уже забяспечана на дзяржаўным узроўні вось гэта двухмоўе, якое на паперы, яно павінна быць сапраўдным. Вось, і мы стараемся працаваць у такіх вось варунках, што ў нас ёсць дзяржаўнае двухмоўе і дамагчыся вось роўных правоў, сапраўды роўных правоў беларускай мовы. Вось, ну, закон аб мовах, так, і вельмі шмат іншых падзаконных актаў, асобных законаў, напрыклад, закон аб рэкламе. Вось, гэта ўсё трэба перапрацоўваць так, каб беларуская мова паўсюль мела роўны статус, як мінімум. Трэба ўбраць гэта або. Каб было толькі злучнік і. Рэклама па-беларуску і па-руску. Нагадай яшчэ фармулёўку. Ну, зараз у нас в большасці ўсіх вось гэтых актаў прапісана на беларускай або рускай мове. І на рускай або беларускай і рускай. Ну так, і такое бывае, да. Ага. І там няма такога вось стандарта, што, як у Канстытуцыі напісана, што у нас две дзяржаўныя мовы, беларуская і руская. І праз тое, што в законе, напрыклад, аб абароне правоў спажыўцоў напісана, што этыкетка павінна быць на беларускай або рускай мове.
Ні, там, здається, було на русской або русской і білоруській. Да. То, Ось. а ось наші різні такі міжнародні нормативні акти потребують, щоб ми тільки обов'язково русську використовували, то отримується, що русська є, білоруська немає. І так по всіх сферах. І законодавство у нас тільки на русской мове там тільки 3% є. Ну і то гэта 3% законодаўства, яке ёсць па-беларуску, гэта закон аб мовах, закон аб культуры і вось шмат аднаразовых дакументаў, якія нікому не патрэбныя, напрыклад, узнагародзіць ганаровага грамадзяніна ганаровай граматы. Гэта дакумент, які адзін раз выкарыстаўся і ўсё. І гэта вось прыкладна каля 3% ад усяго заканадаўства. І што можна казаць пра тым, што у нас мяккая беларусізацыя, калі у нас нават заканадаўства ў краіне пад назвай Беларусь не прымаецца па-беларуску. Дзяржава так робіць нейкія захады, каб трохі беларускамоўным вочы пылу пусціць. Напрыклад, на вялікай размове з прэзідэнтам нашым Александром Григорьевичем узнялася пытанне пра беларускамоўнае заканадаўства, і ён сказаў: давайте будзем пераводзіць беларускамоўнае заканадаўства, там нешта такое сказаў. Стварылі эфектыўны нейкі савет па беларусізацыі заканадаўства, на якім нават прэзентацыя была на рускай мове, і яны пастанавілі, што і ў 2019 годзе мы переведем один кодекс, а ў 2020 мы переведем два. І Олег Трусов і Елена Анісім сказали, помахали головой, сказали: добра, прынялі вось гэта. І што, гэта называецца роўнасць заканадаўства, калі у нас больш за 200 тысяч нарматыўных правовых актаў, і гэта праца дзяржавы вось на карысць таго, каб беларускамоўнае заканадаўства з'явілася, і роўныя правы. 3 кодексы перевесці. 3 кодексы перевесці. Это што? Такі вось роўнасць такая, і гэта пра гэта на дзяржаўным узроўні заяўляць, і пра гэта казаць прэзідэнту Александру Григорьевичу. Вось дзе? Вось гэта таксама падмена паняцця, як тыя упіскі, як тыя каровы абасраныя, так вось і з гэтай мовай беларускай тое самае. Ідуць проста пыл у вочы пускаюць. Просто з каровамі прасцей. З каровамі Александр Григорьевич у сваім дзяцінстве разабраўся, яны яму блізкі да сэрца, бо ён рос з імі. І далей і з мовай таксама беларускай ён рос. Ён павінен жа памятаць і разумець, што гэта мы тое, з чаго мы ўсе прыйшлі, і што з намі заўжды будзе. Карова здохне, а беларуская мова ніколі не памрэ. Як ты ацэньваеш дзейнасць ТБМ у гэтым накірунку у прасоўванні беларускай мовы? Зараз там же Анісім... Аліна, як ты ацэньваеш дзейнасць ТБМ? Гэта твоє, ты любіш гэтае пытанне адказваць. Ну, я не ведаю. Гэта проста нейкая эфектыўная дзейнасць. Просто я лічу зараз. Адбываецца проста гульня з дзяржавай, каб адмываць дзяржаву вось тое, што адбываецца. Нават з усіх статутных дакументаў узнікла упамінанне аб тым, што беларуская мова павінна быць у Беларусі адзіна дзяржаўная. Мы, наша ініцыятыва «Мова для мовы», мы выступаем за тое, што у Беларусі павінна быць адна дзяржаўная мова. Але мы працуем проста зараз у тых умовах, калі сёння у нас Канстытуцыі 2 мовы, і мы працуем над тым, каб забяспечыць у адпаведнасці з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь, каб 2 дзяржаўныя мовы былі хаця б у роўных умовах. Але мы выступаем за тое, каб была адна дзяржаўная мова, бо у свеце у такіх сітуацыях, як у Беларусі, ні в адной краіне свету такога не бывае. Калі 83% краіне беларусы, ніколі не з'яўляецца такой сітуацыі, калі 2 дзяржаўныя мовы. Зараз ТБМ проста гуляе на баку дзяржавы па сутнасці і размывае веру ў саміх беларусаў, беларускамоўных. Яны пускаюць пыл у вочы праз тое, і праз гэта людзі беларускія думаюць, што ў дзяржаве нешта адбываецца, што нейкая беларусізацыя адбываецца, што саветы працуюць, заканадаўства перакладаецца, хутка будзе рай на зямлі беларускамоўны, і Адам і Ева спусцяцца з неба, і ўсё будзе цудоўна, і гімны будуць пецца. Але насамрэч беларускай мовы ўсё менш, і калі мы не станем проста мурам, не станем проста кожны як цаглінка ў мур дзяржаўнасці, не скажам сваё беларускамоўнае слово, ўсё, беларускай мовы не будзе. Таму трэба проста кожнаму кожны дзень хоць па адной цаглінкі закладаць. Размаўляць па-беларуску, альбо пісаць зварот, альбо дамагацца нейкай, каб школа адчынілася. Дзякуй, даражэнькія. Слухайце, на этой аптымістычнай ноце мы скончым інтэрв'ю. Дзякуй, Ігар, дзякуй, Аліна. Сябры, я нагадаю, што сёння на топ-плюсоўкі медыяпрасторы у нас былі абаронцы беларускай мовы, людзі, якія спрыяюць прасоўванню беларускай мовы ў дзяржаўна-грамадскі ўжытак, Аліна Нагорная і Ігар Случак. Дзякуй, што вы прыйшлі, і да новых сустрэч.